Со мной на сувязі з Варшавы Павел Павлович Латушка, чалец Президиума Координаційної ради. Вітаю вас, Павел Павлович. Добрый день. Я хотел бы найперш запитатися, як ви самі оцінюєте сьогоднішню зустрічу Еммануэля Макрона з Світланою Тихановською, оскільки її статус вагається від обраного президента до національного лідера. Ви, як дипломат, патлумачите з дипломатичної мови на просту мову. Який це сигнал і уладам у Білорусі, і міжнародній супольності, і громадству у Білорусі? Гэта, зразумела, вельмі важны знешнепалітычны сігнал, але які мае, безумоўна, унутрыпалітычны кантэкст у кантэксце развіцця сітуацыі ў нашай краіне, ў Рэспубліцы Беларусь. Тое, што Францыя з'яўляецца членам Савета бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, адной з самых вядучых краінаў у свеце, у Еўрапейскім Саюзе, і прэзідэнт гэтай краіны сустракаецца з нацыянальным лідарам, грамадскім лідарам, якая атрымала большасць галасоў падчас выбораў, якія адбыліся 9 жніўня. Гэта вельмі важны сігнал для грамадства, гэта вельмі важны сігнал для міжнароднай супольнасці. Тое, што Францыя падтрымлівае менавіта грамадства, беларускае грамадства ў барацьбе за дэмакратыю, за пабудову дэмакратычнай свабоднай дзяржавы Рэспубліка Беларусь. І таксама падтрымлівае нацыянальнага лідара Святлану Тихановскую. Гэта вельмі важна. Літаральна хвіліну таму стало вядома, што на наступным тыдні наша сустрэніца Эммануэля Святлану Тихановскую з Ангелай Меркель. Адбываюцца сустрэчы пераважна з заходнімі палітыкамі. Скажыце, ласка, вы спрабавалі выйсці нейкім чынам на расійскіх уплывовых людзей? Ці быў нейкі адказ пасля ўжо тыдзень мінуў? Я думаю, што гэта больш ад вашых заклікаў, ініцыятывы сустрэцца, напрыклад, выступіць у Дзярждуме перад камітэтам. Як вы ведаеце, Координаційны савет, гэта сумесная пазіцыя Святланы Тихановскай і Координаційнага савета, прапанаваў стварыць при выкарыстанні мандата АБСЕ групу ад-хок, у якую бы вашлі вядучыя краіны Еўрапейскага Саюзу і свету, якую мы прапаноўвалі ўключыць, безумоўна, старшынства ў Еўрапейскім Саюзе, гэта Германія, Францыю, як адну з вядучых дзяржаў у Еўрапейскім Саюзе ў свеце. Таксама мы прапанавалі ўвайсці ў гэтую групу Расіі, Злучаным Штатам Амерыкі, Великабрытаніі і Аўстрыі, таксама нашим суседзям Літвы і Польшчы, але гэта у большай ступені колькасць гэтых краін і іх склад залежыць ад пазіцыі Еўрапейскага Саюза, ад нашых партнёраў. Менавіта рэалізацыя гэтага падыхода на дадзены момант, можна сказаць, ажыццяўляецца. І тое, што прэзідэнт Францыі заявіў сёння, што неабходна выкарыстоўваць мандат ОБСЕ, інструменты ОБСЕ, у якіх гатова ўключыцца Францыя максімальна актыўна дзеля таго, каб знайсці вырашэнне з гэтай сітуацыі, гэта вельмі важны сігнал. Зразумела, без удзелу Германії, якая сёння з'яўляецца старшынёй ў Еўрапейскім Саюзе, уявіць сабе эфектыўнасць рэалізацыі гэтага інструмента даволі цяжка. Таму калі две такія буйныя краіны, дзяржавы, як Францыя і Германія, будуць уключаны гэты працэс, шансы на тое, што можна знайсці выхад з гэтай сітуацыі, павышаюцца. Але, зразумела, для нас вельмі важным з'яўляецца далучэнне да гэтага працэсу Расійскай Федэрацыі. І неаднойчы мы падкрэслівалі ў нашых публічных заявах, у тым ліку ў неафіцыйных кантактах у бок Масквы, што мы вельмі зацікаўлены ў тым, каб у гэтым працэсе прымала ўдзел і Расія. Гэта адпавядае стратэгічным, сярэднетэрміновым і блізкатэрміновым інтарэсам Расіі. Мы ў гэтым перакананы. Гэта, конечно, іх права ацэньваць, наколькі гэта адпавядае іх інтарэсам, але ўсё ж такі, калі Расія зацікаўлена працягваць добрыя разнапланавыя адносіны з Рэспублікай Беларусь, з беларускім грамадствам, якое яшчэ на сённяшні дзень у большасці выступае за пабудову добрасуседскіх, актыўных, шматпланавых адносінаў з Расійскай Федэрацыяй, то і Расія павінна ўключыцца менавіта ў гэты працэс. Але гэта таксама залежыць ад пазіцыі Расійскай Федэрацыі. Такую прапанову мы, зразумела, робім. Мы спадзяёмся, што і кантакты менавіта лідараў Францыі, Германіі і іншых краін дапамогуць таму, каб Расійская Федэрацыя далучылася да гэтага працэсу. Бо удзел Расіі ў кантэксце толькі ўзаемаадносін і кантактаў з Александром Лукашенко і адсутнасць контактаў з грамадствам і з прадстаўнікамі грамадства, якімі з'яўляюцца сёння Святлана Тихановская і Координаційны савет, зразумела, не дае поўную
картину реальности той ситуации, якая мае месца быць у Беларусі сёння. Ну, наколькі я разумею, значит, не было этих еще пакуль у вас контактаў, ніхто не выйшаў на сувязь? Контакты ёсць, я просто не готовы гаварыць аб тым, што яны маюць канкрэтныя вынікі, але тое, што такія контакты адбываюцца, я вас запэўніваю. А контакт вы маеце на ўвазе з расійскімі палітыкамі, якія ўплываюць на прыняцце нейкіх рашэнняў? Безумоўна, мы размаўляем менавіта з расійскімі палітыкамі, ці ажыццяўляем спробы контактаў менавіта з расійскімі палітыкамі, якія адказваюць за прыняцце рашэнняў, таксама з аналітычнымі структурамі ў Расійскай Федэрацыі. Еще мне два короткие питания для вас. Как раз сегодня стало вядома, что Беларусь обновляет перамовы по дорожных мапах. Российская Федерация, про это посол у Москве Сямашко сказал. И вот у контексте того, что заходние краины буйные, моцные, уплывовые заявляют про непризнание Лукашенко как президента, ці, на вашу думку, так само як дипломата, будуть мати юридичну моц такі підписані, магчыма, ім документы, бо яны сам зрабілі некалькі заяваў сёння на форуме России и Беларуси про больш там шчыльныя адносіны, про агульныя правілы для суб'ектаў гаспадарання. Мы маем пазіцыю Еўрапейскага парламента, шэрагу краін, які далучыліся да пазіцыі Еўрапейскага Саюза, якія не лічаць на сённяшні дзень легітымным кіраўніком дзяржавы Александра Лукашенка, і з гэтага вынікаюць беспрэцэдэнтная сітуацыя, якая на падставе якой мы можам сцвярджаць абсалютна упэўнена, што ўсе міжнародныя дамовы, якія будуць заключацца ад імя Рэспублікі Беларусі Александром Лукашенком ці па яго ўзгадненню, яны не будуць мець прававой сілы. Фактычна яны з пункту гледжання юрыдычнага не будуць і створаны, так скажем, прававыя рашэнні. Значыцца, і рэалізацыя іх будзе немагчымым. І гэта павінны разумець у тым ліку усе партнёры, якія ажыццяўляюць перамоўны працэс з Рэспублікай Беларусь сёння. Без вырашэння ўнутрыпалітычнай сітуацыі, звязанай з пераабраннем легітымнага кіраўніка дзяржавы, стварэннем легітымнай сістэмы ўлады, размаўляць на сённяшні дзень аб магчымасці заключэння міжнародна-правых дакументаў немагчыма. Гэта не будзе мець ніякіх прававых наступстваў. І гэта, я думаю, што павінны разумець і нашы расійскія партнёры. І таму мы яшчэ раз падкрэсліваем, калі Расія зацікаўлена мець стратэгічныя адносіны з Беларусю, калі яна лічыць важным, чтобы гэтыя дамоўленасці, якія былі падпісаны, якія, можа, будуць падпісаны бліжэйшым часам, мелі юрыдычную сілу, яна павінна спрыяць выхаду з унутрыпалітычнага крызісу і размаўляць менавіта з тымі людзьмі, якія маюць адпаведныя паўнамоцтва ад народа, ад грамадства. І апошняе пытанне, вось вы анансавалі ўжо антыкрызісную платформу. Скажыце, ласка, што гэта мае быць такі за дакумент, бо раней Рада гаварыла пра тое, што ўсё ж такі галоўная мэта гэта дыялог і ніякія, скажем, вонкава-палітычныя пытанні там не ўздымаюцца. Што гэта мае быць за дакумент, калі ён будзе гатовы? Мы захоўваем сваю пазіцыю, што Коордынацыйны савет – гэта грамадзянская платформа, якая павінна у перспектыве ператварацца і можа ў грамадскі рух, але на сённяшні дзень гэта грамадзянская платформа, якая аб'ядноўвае вялікую колькасць прадстаўнікоў разнастайных сфер грамадства Беларусі, якая мае трохузроўневую сістэму кіравання, яна функцыянуе далей, і прэзідыум, і асноўны склад, і пашыраны склад Коордынацыйнага савета. Дарэчы, сёння раніцай мы праводзілі такую рабочую нараду, у тым ліку максімальна ўзаемадзейнічае з Светланай Ціхановскай, са штабам Светланы Ціхановскай. Таму, што тычыцца антыкрызіснай платформы, гэта ўсё ж такі ў тым самым накірунку правядзення дыалога. Мы показываем, что мы готовы прапанаваць антыкрызісны план дзеянняў, але ён фактычна, эта антыкрызісная платформа вынікае з дзейнасці Коордынацыйнага савета, але она прадугледжвае большую колькасць удзельнікаў у стварэнні гэтай антыкрызіснай платформы і ў яе рэалізацыі, якія не абавязкова могуць уваходзіць у склад Коордынацыйнага савета. Гэта вядомыя эканамісты, спецыялісты ў разнастайных сферах беларускага грамадства, канстытуцыяналісты, займаючыся выбарчым заканадаўствам, рэгіянальным рэфармаваннем.
і гэтак далей. То есть гэта вось асноўныя накірункі, якія я бы хацеў бы падкрэсліць. Гэта эканоміка, сацыяльная сфера, канстытуцыя, палітычная сістэма, рэгіянальнае кіраванне, што павінна быць пакладзена, на нашу думку, антыкрызісную платформу. Яна вынікае з дзейнасці Координацыйнага савета, але гэта не структура Координацыйнага савета, гэта больш шырэйшая платформа, якая у пераходны перыяд можа забяспечыць нармальнае функцыянаванне дзяржавы Рэспублікі Беларусь без стварэння нейкіх хаосаў ці сістэмы рознага кіравання ці раскіраванасці увогуле ўсёй дзяржаўнай сістэмы. Гэта яшчэ раз скіравана на тое, каб забяспечыць стабільнае далейшае развіццё Рэспублікі Беларусь. А калі публікацыя этого документа плануецца? Мы уже провели некалькі нарадаў, і, дарэчы, вось праз гадзіну яшчэ ў мяне будзе нарада на гэты конт, так што мы актыўна працуем. Трэба зразумець, каб гэта быў даволі якасны дакумент, каб ён быў спрыняты перадусім беларускім грамадствам і таксама улічваў магчымыя нашы ўзаемакантакты, ўзаемаадносіны з міжнароднымі партнёрамі. Для гэтага неабходны адпаведны час, таму я прасіў бы трошкі цярпення, але вось праз гадзіну яшчэ будзе яшчэ адна сустрэча па зместу, па напісанню гэтага дакумента. Мы працуем над ім вельмі актыўна. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў з Варшавы на сувязі Павел Павлович Ратушка, чалец прэзідыума Координацыйнай рады. Дзякуй вялікі вам, усяго самага добрага. Дзякуй вялікі. Дзякуй.